Надоечы імя Тацяны Дубавец згадвалася ў Вільні з нагоды прэзентацыі яе фільму «Тут пад самую Вільню» з жыцця тутэйшых на фестывалі дакументальных фільмаў, арганізаваным Беларуска-літоўскай асацыяцыяй «Белфільм». Ассоциация «Белфильм» была зарегистрирована и повстала тут, у Вильни, и повстала она намаганиями белорусов, громадянов Литвы и Беларуси с тем, как, по-перше, пропагандовать документалистику, створенную и державой, и поза державой. По-другое, как давать некий плен людям, которые имеют некие идеи на контакт этого. По-третье, как, безумовно, подтверждать, что у Вильни, у Виленском крае есть белорусская присутность. Первым нашим кроком тут у Вильни был День белорусско-литовского кино документального. На жаль, коллежанка, с которой мы засновывали эту ассоциацию, Тацяна Дубавец, загинула, и таким чином не змогла наповнюватися, удзельничать у праці нашої асоціації. Але ведаючи той внесок культурний, той доробок яе творчий, який яна зробила, працюючи на литовській телевізії і рекламуючи Білорусь тут, пропагандуючи Білорусь тут, освітляючи Білорусь тут. Гэты дзень беларуска-літоўскага кіно быў названы якраз іменем Тацяны Дубавец. А тут и мы уже у своим молодики сидим, как женились. А як мы познакомились? Тут недалеко по-соседску были. Да. Вот тут недалеко были, ну и что, Километр дороги не было. знались, разом коровы пасли. Ну, вечерины ходили, познакомились, ну и оженились. Ну и оженились, и его живем, дякую Богу. Уже веря годов не расходимся, не сходимся, не бьемся. Ну и так и живем помаленьку. Тут никто ни скуль не приехал, никто никуда не поехал. Тут половина вёски живе моих племянников. Во, можно сфотографировать, все попроходили. У всех вот это мои племянники. Это у таты две родные сестры оженились в этой вёсце. Они тут и живут. Ну так как я могу сказать, это все тутейшие, ну. Они не поехали у Вильни, они остались тут и живут при бачках, при маці. Та я так одна бадяюся по свете, як ветер летаю, приезжаю до бачков. Другая наша акция, которая отбывается в этот день, это мини-фест сучасной документалистики, который складывается с двух дней. Первый фест называется «Бел Интердок», который своей назвой говорит про то, что тут представлены як интернациональные документальные фильмы, сучасные, можно сказать, классичные сучасные документальные фильмы, сусветные, вядомых вельми режиссеров, документалистов, так и национальный белорусский контекст у свете документального кино. Адным з прадстаўнікоў маладой беларускай дакументалістыкі на фестывалі ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце быў Алесь Матафонаў, у мінулым супрацоўнік беларускай тэлевізіі, аўтар беларускамоўных гістарычных праграмаў, а цяпер вольны творца. Гэта мой першы незалежны фільм, які я зрабіў цалкам сам, так як я хацеў. То бок той, што я рабіў 13 год на беларускім тэлебачанні, гэта была зусім іншая гісторыя. Там больш была публіцыстыка, это перадачы. Хаця былі перадачы і тэлевізійныя фільмы. Але, паўтаруся, гэта была моя першая спроба зрабіць такое кіно, дакументальнае кіно, цалкам так, як я яго сабе уяўляў. Фільм Алеся Матафонава з назвою «Дыягназ Бісмарк» распавядае пра беларускага мастака-авангардыста Віталія Калгіна. Мастак, вядомы пад псеўданімам Бісмарк, з дыягназам шызафрэніі паводле судовага рашэння трапіў у псіхіятрычны шпіталь закрытага тыпу Гайцюнішкі. Ёсць перадгісторыя.
чаму ён туды трапіў? Справа ў тым, што яшчэ ў 80-х гадах за савецкім часам ён атрымаў дыягназ паводле сваёй карціны, паводле свайго твора. То бок дактары паставілі, нібыта мастацтвазнаўцы, дыягназ этаму чалавеку – шизофренія. І вось гэты дыягназ наклаў адбітак на ўсё ягонае жыццё. І вось літаральна у нашы дні гэты чалавек папаў у вельмі такую драматычную гісторыю, у выніку якой ён апынуўся ў гэтым псіхіятрычным шпіталі строга рэжыму. І цягам працягласць усяго фільма я спрабую разабрацца, хто быў такі Віталь у ягоных творах. І мне дапамагаюць у гэтым ягоныя сябры, калегі і ягоная жонка. А скажите, мы вот приехали на свидание, хотели бы заявление написать. И в прошлый раз я тут подписывала. Потому что раньше дежурный тут был, а сейчас там дежурный раньше. Там во втором отделении дежурный. Во втором. И там вот это писать заявление. Да. Написать заявление, вы можете в вестибюле, вон стоит стол там, по-моему, и сядьте там и напишите. Ручку имеете? Да. Спасибо большое. И потом туда сразу во второе, да? Да. На думку наведнікаў фестывалю, супрацьстаянне сістэмы і героя фільма лучыць жыццё Віталя Калгіна з лёсам беларускага дысідэнта-галадоўніка Сергея Каваленкі. Гэта гісторыя фактычна ідзе паралельна, толькі гісторыя з Бісмаркам пачалася крыху раней. Яна пачала яшчэ значна раней, там 30 гадоў таму, яшчэ калі быў пастаўлены дыягназ. Што адбываецца з Сергеем Каваленко, мы нічога не ведаем, мы можам такі здагадвацца. Мы ведаем, што яго перавялі з аднаго месца ў другое, што его прымушаюць зараз, спрабуюць яго прымусіць карміць, ужываць ежу. Ён сёння уяўляе, як для мяне, прыклад мужнасці, прыклад самаадданасці і самаахвярнасці. Я думаю, што это будзе сёння цікава для нас усіх, таму што мы жывем такі час, што сапраўды ніхто не застрахаваны ад таго, што туды можа патрапіць не толькі чалавек, які мае дыягназ, але кожны з нас. Беларус, можа, не надта імкнецца быць актыўным у нейкім такім дэкларатыўным палітычным жыцці, да? Але тое, што тычыцца сваіх нейкіх мэтаў, ён тут будзе лапкамі сваімі бомбіць па малачку з тым, каб выбіць сметанку. Так што самае галоўнае зацікавіць людзей, а тое, што людзі цікавяцца гэтым, да? То есть это актуальна зараз, відэа, інтэрнэт, это просто дадзенасць часу такая, это безумоўна. Трэба просто развіваць, даваць пляцоўку для таго, каб людзі паміж сабой нешта думалі, гаварылі, рабілі і паказвалі это, абмяркоўвалі. Это вельмі важна для таго, каб у грамадстве не панавала дэпрэсія, перадусім у творчым грамадстве. Мастацтва мяняе свет, это так. І тое, што ў апошнія часы з'явілася столькі маладых, таленавітых рэжысэраў, якія да гэтага ніколі не трымалі камеру, нават не ведалі, што такое кіно. Гэта мяне як бы радуе, і я спадзяюся, што, па крайней мере, свет вакол нас пачне мяняцца. І людзі пачнуць задумвацца над тым, дзе яны жывуць і сярод чаго яны жывуць. Это адна з нашых мэтаў уцягнуць як мага болей людзей, не гледзячы на, так сказать, нацыянальнасці і культурны кантэкст, у которым яны працуюць. Да? Таму што ясно, что это наши первые кроки. Да? Коли даст Бог будем магчымасці, то, безумоўна, мы ориентуемся как раз на тое, каб аднаўляць гэтыя згубленыя сувязі. Потому что раней это ясно падтрымлівалася дзяржавай, з усіх бакоў, але гэта давала плён. Наша задача, калі дзяржава не хоча гэтым займацца, значит, заняць гэтую нішу і паднімаць творчы патэнцыял тых людзей, которые бачаць сябе тут у гэтай галіне. І калі паўстане ў гэтым сэнсе нейкі беларуска-літоўскі праект, это будзе выдатна.
до чего мы и имкнемся. Я думаю, что даст Бог силу и грошей, и что-нибудь тут такое, некий такой проект просто мусить повстать.